Легенда вучэнняў «Захад-2017» выглядае так. Вейшноры, вейсбары і лубенія хочуць раскалоць саюзную дзяржаву, пагоршыць сацыяльна-эканамічнае становішча Беларусі і дамагчыся там змены кіраўніцтва. Гэтае вучэнне прыдумаць тут ворага, рабіць з фрагмента Беларусі вейшмарэю нейкую, так сказаць, страляць на тэрыторыі Беларусі, марнаваць зямлю беларускую пры гіганцкай тэрыторыі вольнай Расіі, рабіць гэта менавіта тут. Гэта спектакль. Галоўныя гледачы спектаклю – заходнія краіны. Але назіраць далі толькі праз шчылінку. Для замежных назіральнікаў быў вылучаны толькі адзін дзень з 2 тыдняў вучэння. І ніхто не можа сказаць дакладна, ці быў адпрацаваны менавіта гэты сцэнар. Пра тое, што могуць адбыцца вучэнні наступальнага характару, еўрапейскія краіны казалі яшчэ да пачатку манёвраў. Мы занепакоеныя тым, што Масква перакінула ў Беларусь і да межаў Балтыі 4000 сістэм, здольных несці ядравую зброю, і не менш за 30 000 вайскоўцаў. Гэта небяспечнае бразганне зброі павінна спыніцца. Вайсковая дактрына Расіі прадугледжвае выкарыстанне ядравай зброі, а тое, што яна магла быць ужыта ў крымскіх падзеях, пацвердзіў сам Путин. Вынужден был соответствующим образом сориентировать наши вооруженные силы. Означает ли то, что вы сейчас говорите, что мы привели в состояние боевой готовности и наши ядерные силы? Мы готовы были это сделать. Ведаеце, рабіць з гэтага спектакль, калі ніхто табе не пагражае. Ну, это просто без холоднай вайны Расія ўжо не можа жыць. Яна павінна яе аднавіць у поўнай меры. У сваю чаргу, НАТО павялічыла прысутнасць у Балтыйскім рэгіёне. Вайскоўцы амерыканскай танкавай брыгады размясціліся ў Польшчы, Літве, Латвіі да Эстоніі. Да таго ж, еўрапейскімі краінамі быў праведзены шэраг вайсковых вучэнняў. І таму яны на ўсялякі выпадак падтрымліваюць сябе ў такім добрым стане. Калі тут нешта пачнецца, то яны здольны супрацьстаяць. Пакуль Расія бразгала зброяй і шантажавала еўрапейскія краіны, яны папросту мабілізавалі сілы і падрыхтаваліся да горшых варыянтаў.